бы паняцце да любові, любві да радзімы нешта сваё, вельмі патаемнае. Радзіму шануюць не за нешта канкрэтнае, а таму што любяць. Любяць людзей, якія тут жывуць. Любяць бязмежныя прасторы лясоў, палёў, любяць гісторыю і культуру. А мне здаецца, вельмі добра аб гэтым казаў наш беларускі паэт Ніл Гілевіч. Дзе б па роднай зямлі не крочыў скрозь ад Прыпяці да Дзвіны, перш за ўсё мне ласкалі вочы жыта, сосны і валуны. Дзе ў далёкіх маіх вандроўках я не сніў аб краіне сны, паўставалі б зноў і зноў жыта, сосны і валуны. І па самай высокай мерцы мне ўжо ясна, што да труны данясу я не шмат у сэрцы. Жыта, сосны і валуны. О, сябры, калі нешта значыць вам усім мой паклон зямны, хай і цень мой з пагорка бачыць жыта, сосны і валуны. Як прыгожа. Так. А ці не прапусцілі мы нешта? Што? Песню? Якую?